Сьогодні ось так. Ну що? Хто нас бачить, хто нас чує, дайте там знак. Напишите в комментах. Так, о, хлопці, зараз виглядає шиковно. Гэта ты пра што? Гэта про стрим. Ну, типу, не шиковно, там криху... Ну, Макс, постав так, як було. Ставлю такое, хлопці. Есть такое, Макс, это як той тип, ви ведаєте, з яким ви гуляєте у гульні, і он, ну, некий лухту творить, каб просто поприкалываться, все таки, ну, соберись. Ну Не, все. Макс, ты... Це чудно, Не, хтось Макс... написав дренно бачно. А кого Дренно- конкретно вам дренно бачно? Може, хто у реальному житті так і виглядає? Так, вітання. 31 глядач, хлопці, 31 О, чоловік. это А поспіх. это уже початок. Это уже початок. Гэта больш, чым у Беластоку. Норм. Белосток. Беласток. Беласток Калі руліць. калі хто ёсць з Беластоку, Александра Касянович пише, що дренно бачно. Ну зараз, мені подається, уже добре бачно. Вітаю Вільня. О, Вільня. Вітаю Вільня. Вільня лепший город після... Простий день, едем до вас. 17-го чи 18-го, Дима? у п'ятницю. 17-го. О, Белосток на сувязі. У нас є питання до Белостоку, але ми, напевно, їх обміркуємо трохи пізніше. Це питання. Шмат до кого питання. Оставім пасля уроку Беластоку. Так. Ну што, усім прывітання. Гэта пан стендап на сувязі. Мы вось праз нейкія тэхнічныя траблы ўсё ж таки прабіліся да вас, наши паважаныя залатыя падпісанты. Таму сёння мы правядзем гэты суботні стрым разам з вами і спадзяемся, што гэта будзе цікава, смешна. Мы зробім усё магчымае. Хто сёння з вами? Гэта Саня Калінкін. Йоу, вітаю, привітання усім. Ягор Анісімов. Вітаю. Поглядите, який мікрофон набив. Діма Саўян. Бонжур, Ютуб. Да, і мяне зваць Максим Коновал. Вось такой чацвёркай мы сёння наш першы пробны стрым, но вы ўжо бачылі па пачатку стрыма, што гэта сапраўды пробны. Але мы спадзяемся, што мы будзем рабіць поспехі на гэтым попрышчы, і ўжо наступныя стрымы мы будзем адразу усе тэхнічныя траблы вырашаць до стрыма, і, магчыма, нават будзем клікаць гасцей, калі сёння ўсё будзе добра. Так, кстати, напишите в комментариях, кого бы вы хотели побачить. Ну, типу, у нас у гостях, у нас на стриме. Накидывайте усіх. Мы шмат кого ведаем, і, мабуть, позовем. Кого ведаем, але ніхто не згодится. Шмат каго мы ведаем, але шмат ведаюць нас. Гэта ўжо другое мы пытанне. шмат кого можем позвать, я упевнены на 100%. Вы только напишите в комментах, покиньте 42 глядача. Чалы, нам пишут Чалы, Дуду. Так. Дуду, калі, ну, мы жартуем у комментах, ці пишем по-сур'ёзнаму. Мы же, ну, усе разумеем, што пакуль Дуду не позовем. Ну які Чалы? Ну типу што? Не, ну а чаго? Чалы, гэта было б прикольно, але не упэўнены. Але да, спачатку Дуду прасцей. О, Джарда Лета, Лукашенко. Можете мяне паклікаць, піша Евгений Бабарыка. Ну, калі вы нейкі сваяк таго самага Бабарыкі, то напэўна у вас ёсць што нам расказаць. Фамілія позволяет. Ну, так, мы пра гэта і кажам, што прозвішча дазваляе вам шмат чаго пісаць і шмат дзе быць. Ну што, давайте, хлопцы, распавядзем пакуль як справы, як справы наогул у пан стендапа, якія ў нас планы бліжэйшыя. І потым яшчэ паразмаўляем з чатам, пакуль можам не адвлекацца на яго. Як справы ў цябе, Ягор? Так, справы добра. Я пераехаў. Зараз я живу дзесьці ў 1,5 метрах ад маёй былой хаты. Але, ну, типу, мне все падабаецца, але, ну, я як француз живу, бачыце, у меня вось в окно вот щось такое, і шмат грошай я за это аддаю. Але никому не раджу жыць з окном вось таким, тому что ты ніколі не можаш кудысьці пайсці і, типу, адкрыць, каб праветрываць.
А ну у хаце бывае душна, таму што я крыху працую айцішнікам, і таму не вельмі добра это выглядае. І аднойчы я не мог праветрыць, таму што маглі заляцець птушкі. Ну вось так мне справы. Увогуле у кватэры Егора складана здзейсніць суіцыд, потому что пакуль ты залезеш на окно, ты заябешься. Саня, а ёсць такое, што ну табе дзе б Ягор не жыў, было б складана ўсё адно суіцыд здзейсніць, бо для цябе куды-небудзь залезці, так это таксама праблема. Патрэбныя умовы ад дзяржавы. Але з суіцидам яшчэ пачакаем, бо не ўсё так дрэнна. Не ведаю, патрэбна казаць, што мы засуджуем гэта, бо ну я бачыў у гэтым на Твічэ, там калі хтосьці ўспамінае такую тэму, адразу кажуць асуждаю, засуджваю. Засуджваем суіцыды, гэта ўсё дробна. На 10 лет его. А Ягора, я подумаў, што у цябе ў хаце вельмі зручна закідвацца спайсамі, бо потым ты такі стаіш. Я таксама засуджую так само. А там зоркавае неба. Я буду ваш юрист. Да, давай. Табличку засуджваю такую. Сачы за гэтым, Дзіма. Дзіма. Пару цікавых фактаў пра стрымы пачытаў, але я, мабыць, потым распавяду. Спачатку вы распавядзіце, як у вас справы. Так, ну калі ты пачаў пра пераезд, таксама раскажу, бо я сёння таксама пераехаў. Я зараз усё яшчэ ў старой кватэры, бо тут пакуль ёсць Wi-Fi, а ў новай кватэры няма. Таму я вяду стрым са старой кватэры. Жыву на 2 кватэры, а вы кажаце ў стендапе. Зрабіў сабе такую аскезу на новай кватэры, да, такую даунгрейд. Так, сяжу, тут пустыя сцены былі, пустыя, увесь гэты пусты заднік. Мне Каленкін кажа, пастав там нешта, я, што яшчэ не даперавезлі, нешта ўсё расставіў, ну, больш-менш выглядае, як мне падаецца. А ты адвёз ужо падушку, як, ну, на якой ты поўны рост? Так, у мяне ёсць падушка, на якой я ў поўны рост, але гэта не я сам сабе зрабіў, бо я яшчэ не паехаў кукухы настолькі. Гэта мне падарыла моя сяброўка на мой дзень народзінаў. І вось зараз гэтая падушка заўсёды са мной. І як кот, які першы павінен ухадзіць у новую хату, так у мяне гэтая падушка. На гастролі бярэш яе, плануеш браць? Ну, паглядзім, пажывём, паглядзім, як то кажуць. А было хтосьці, што блытаў з табою там дзесьці ў цемры ці калі? Не, але пужаліся, калі заходзілі да хаты і бачылі гэтую падушку, а я там у свадзебным касцюме з кубкам віскі, і я заўсёды такі маўляў, ну што, вып'ем? Макс, ёсць невялікае пытанне, таму што я зараз адкрыў чат, і там нейкая дзяўчына піша: Макс, блин, а нічога, што мы з табой у 19:00 сустракаемся, куды ехаць? Гэта поспех. Што по планам? Ты, ну, я падрыхтаваўся, мабыць, крыху? На разрыв. У Макса просто такі цяжкі і складаны план, што яму жонка піша ў стрым. Не, ўсё добра, ўсё пад кантролем. Дык вось, пераезд павінен быў сёння раніцай. І я на тыдні папрасіў дапамагчы мне з пераездам, бо шмат усялякіх торб і так далей. І я папрасіў дапамогі ў Дзімы Саўяна і Дзімы Нарышкіна, нашых выдатных комікаў з нашага аб'яднання. Ну і Дзімка Саўян адразу кажа: добра, прыеду. Я такі, ну вось у 9 будзе кіроўца з мікрааўтобусам, давай у 8:20 сустрэнемся, каб усё на низ снесці, ну і потым загрузіцца і выгрузіцца. Ну і таксама кажу Нарышкіну, таксама у 8:20 сустракаемся ў мяне. Ён кажа: слухай, мне каб у 8:20 быць у цябе, мне трэба прачнуцца о 7 раніцы, бо я вельмі доўга расчахляюся. Мне патрэбна спусціцца на вуліцу, папаліць цыгаретку, падняцца да хаты, выпіць кавы, там пахадзіць неяк. Ён гэта пералічыў, пакуль ты не сказаў: да, блядь, уже не ідзі. Я зразумеў. Можаш не ісці.
Вось ён, дарэчы, у чаце хай піша, так было ці не. І я кажу, добра, я тады табе патэлефаную і абуджу раніцай, каб у цябе быў гэты час, які табе патрэбна раскачагарацца, і потым ты прыехаў, мы ўтраіх усё быстра, хутка знеслі. Ён кажа, добра. Я прачынаюся сёння раніцай, тэлефаную яму, Дима не падымае, сюрпрыз. Ну, я разумею, што, магчыма, не з першага разу ён чуе, тэлефаную яшчэ, там ужо урубаецца галасавая почта гэта, маўляў, застаўце сваё паведамленне пасля моўнага сігналу. Вось, я думаю, ну добра, прыязджае... Там Диму Нарышкіна, які такі, адкуда інфа? Прыязджае да мяне Саўян, мы ўсё зносім уніз удвух, потым загружаемся ў бус, потым едзем на новую кватэру, там выгружаемся, потым заносім усе гэтыя рэчы да новай кватэры, усё занеслі, стаміліся. Я кажу, дзякуй вялікі, Дзіма, пайшлі на сняданне, мы пайшлі на раёнчыкі на сняданне, дзесьці там паснедалі, і вось ужо 11 ранку званіць мне Нарышкін. Кажа, Макс, слухай, я тут прачнуўся і па першым струменям сонца за вакном зразумеў, што ўжо не 7 гадзіна. Я кажу, ну ты зразумеў 100% верна. І ён кажа, слухай, так незручна, не мог заснуць, думаў, што вось мне патрэбна не падвесці Макса. Не падвесці, вось ён піша, 4 званкі было. І 17 гадзінкаў. Ну вось, і ён кажа, думаў, што вось трэба неяк параней заснуць, каб заўтра раніцай прачнуцца, і вось так думаў, што трэба раней заснуць, што так і не змог заснуць ад тых думак. І лёг ён сказаў у 5 гадзіне, ну і на што ён... Пра што ён думаў, як ён прачнецца праз 2 гадзіны, я не ведаю, але план не ўдаўся. Вось такая гісторыя пра дапамогу. І у нас нарадзілася, я не ведаю, ну добра, раскажу. У нас нарадзілася з Саўяном, выраз нарадзіўся дапамога Нарышкіна. Гэта такая дапамога, якая анансавана, але, ну, потым яе не, але я быццам, ён з табой, ён там дзесьці маральна табе дапамагае. Гэта, ведаеце, такія гульні, як там героі меча і магіі, там якісь там эти РПГ, і там можна такі артефакт знайсці дапамога Нарышкіна. Ты яго просто бярэш, і можа быць, калі у цябе ўжо одно жыцця засталося, калі там якась там бойка, тады яна прыйдзе, а можа і дзесь будзе спаць. Да, вось такая гісторыя. Дарэчы, быў прыкол, калі мы ездзілі ў Вільню, і мне патрэбна дапамога, как выйсці са сходаў з аўтобуса. І Нарышкін заўсёды дапамагаў, а потым, бачна, стаміўся, выходзіць ужо ў Варшаве, і там, ну, шмат сходаў, я стаю напрыканцы, і Дзіма кажа, сам справішся? Я кажу, не, напэўна, трэба дапамагчы. Бо ён у тебе верыў, Санёк. Справлюсь, бо ўжо прывык да такога камфорту. Ну, гэта дапамога Нарышкіна знакамітая. Гэта таксама была яна. Мне яшчэ падабаецца гісторыя пра Саню. Мы, калі ездзілі ў Вільню у лютым, Саня прыехаў раней на вакзал, і мы ехалі фліксбасам. Мы з Залуцкім, ну, мы разам усе ўтраіх ехалі, мы з Залуцкім трохі пазней прыязджалі. І Саня кажа, ён прыязджае і паказвае там пашпарт, паказвае квіток кіроўцу аўтобуса. Той кажа, добра, заходзьце. І Саня кажа, у мяне праблема з нагамі, я ў сярэднюю дзвер не магу па гэтым ступенькам падняцца. Ці можаце вы адчыніць першую дзвер наперадзе якая? І, ну, Саня кажа, бо ў мяне праблемы з нагамі. І кіроўца такі, не магу. І Саня такі, ну добра, буду стаяць. І просто Саня стаіць з кіроўцам, кіроўца стаіць, і потым такі, ладно, давай. Не, там было не так, я просто сказал, что он таки не, и я таки, ну зараз прыйдуць мои хлопцы, занясуць у мяне аўтобус, і он таки, что? Тады добра, тады лепш заходзь прасперадзь. Ну, так как у гэтых у фільмах, ты кажаш, мне праблемы з нагамі, і ён такі, удзіві мяне.
Так, вось Не, нам піша Саша Касянович, наша цудоўная арганізатарка з Вільні. Нашага канцэрта ў Вільні, які будзе 17 сакавіка. Так, яна піша, што да мяне так на маё вяселле парыкмахер не прыехала, калі яна прачнулася, мяне ўжо на вяселле падгатавалі. Ну вось гэта, бачыце, не толькі хлопцы могуць рабіць дапамогу Нарышкіна, але і дзяўчыны таксама. Але з вяселлямі добра, што заўсёды ёсць другі шанс. Ну так, але нежадана. Асуджаем, Дзіма. Так, пішуць, пытаюць нас, ці будуць разгоны па-беларуску. Гэта зараз што? Не, ну, менавіта... Не, менавіта пытаюць, я так разумею, у якасці падгатаванага відэо на канале, у нашай контент-праграме. Так, ну мы спадзяемся, што будуць. Такія планы ёсць, але раскрою вам сакрэт, які нават, напэўна... Ну, ты не кажы, што за шоу будзе, тады не будзе інтрыгі. Не, якое шоу у нас у планах я не буду казаць, я хацеў сказаць відавочную рэч, што пакуль нам, на жаль, яшчэ цяжка разганяць па-беларуску нешта. Ну, калі стендап па-беларуску, то гэта адно, і амаль усе стендап-выступы мы робім зараз на беларускай мове. Але калі гэта імправізацыя, нейкі фармат, дзе патрэбна неяк хутка размаўляць, хутка жартаваць, то гэта яшчэ нам трохі складана, але вось мы спадзяемся, што там насамрэч і законт гэтых стрымаў, законт там вось пазакласнае чытанне мы робім заўтра, які тоже таксама імправізацыйны фармат. Ну там трохі лягчэй, бо мы там будзем размаўляць пра беларускую літаратуру. Але ўсё ж такі мы спадзяемся, што калі-небудзь, магчыма, гэта будзе раней, мы спадзяемся, што мы і будзем таксама жартаваць і размаўляць і абмяркоўваць што заўгодна па-беларуску, таксама хутка і смешна, як мы гэта робім зараз на расійскай мове. Хлопцы, а чаму ў суполкі няма дзяўчыны-коміка? Пытае нас Михаил Шаўцоў. Дзяўчын-комікаў. Дзяўчын-комікаў. Ну, так, гэтае пытанне нам калі-нікалі задаюць, і гэта таксама не сакрэт, ніякага сексізму і так далей. Ну, зараз няма дзяўчын-комікаў з Беларусі. Не, адказ такі, яшчэ ні на водную дзяўчынку коміка з Беларусі не навялі уголовную справу, таму пакуль няма. Таму яны не з'ехалі ў Польшу. Так, ёсць Іра Прыходзька, якая жыве ў Турцыі, і ёсць смешныя дзяўчынкі, якія зараз яшчэ жывуць у Беларусі. Так сказаў яшчэ. Не, ну я не яшчэ, я добра памылку зрабіў, прабачце. Асуджаю сам сябе. Вось. Ну і таму, ну, мы не супраць. Ёсць Оля Стрижова з Познані, з якой мы неяк узаемадзейнічаем. Мы калі ў Познань прыязджаем, яна з вамі выступае, але нешта там прапаноўваць ёй, я не ведаю, пераезд да Варшавы, калі мы самі зараз яшчэ не упэўнены ў собственных сілах. Таму мы шукаем, ну як шукаем, ну то есть мы не супраць 100%. Не актыўна шукаем, але адкрыты для прапаноў. Калі сярод вас ёсць дзяўчына, якая супер смешна жартуе, напішыце нам у дырэкт план стендапа, і наши open-майкі, ваши open-майкі. Прыходзьце, перавярайце матэрыялы, жарты. Так. І калі вы смешны, ну у нас мы не бачым стаць, мы бачым смешны чалавек ці не смешны. Ну, калі ён смешны, мы заўсёды рады. Калі не смешна, мы заўсёды рады, калі чалавек будзе рабіць высноўкі і станавіцца смешным. Нават калі ЗМ... Праз секретар стендапа. Не, ну я чытаю, мы ж казалі, каб рыхтавалі пытанні нашы падпісанты. Вось яны рыхтавалі, малайцы. Так, навіны топ, трэба па БТ пілот крутануць. Вожык, як я згоден, ты бы ведаў. Хлопцы, так, гэта мы адказалі. Што чытаеце зараз? Ці чыталі што-небудзь гумарыстычнае з беларускага? Ну, хлопцы, адказвайце вы, а то ўсё зараз я кажу нешта і кажу. Так, я зараз читаю что? Я читаю Гарри Поттера на польском, чтобы так практиковать польскую, и чтобы это было так не, так скажем, не сумно, не занудно.
Зараз читаю яшчэ Рика Рубіна, гэта такі супер прадюсер, который напісаў там кучу хітоў, і вось ён напісаў кнігу пра крэатыўнасць. Яна такая яшчэ так посередине, але яна такая трохи такая абстрактная, але что-то в ней ёсць. Як і у моей беларускай. Ну ты змагаўся, Дім, ты змагаўся. Не, мне падабаецца, мне падабаецца. До конца. Ніхто не заслуживает, бо мы намагаемся перайсці, мы намагаемся рабіць. Так, калі хто асуджвае нас за нашу беларускую, ну, прабачце, вось такія яны мы. Знаете, як у мяне зараз под рукой ёсць атэстат, вось бачна атэстат школьны, і я зачытаю, у мяне па беларускай літаратуры 9 балаў, 9. Не ведаю чаму. У меня такая прапанова, у меня прапанова ўсе, хто пачынае размаўляць на беларускай мове, можна рабіць такія налепкі, знаете, калі аўташколу заканчиваешь, там як у кіроўца, у них там значок У раньше быў, і ты 2 гады ездзіш з значком У. У нас таксама У, только не складовая. О, норм. Ну так, і 2 гады ездзіш, там ніхто там ніякіх там этих в комментах, там ніякіх грамар нацыі, ты ім так показываешь, мол, У кароткая, все, вопрос. Я вучуся. Ягор, что ты зараз читаешь? Ці читаешь наогул? Так, ну я больш зараз подкастаў гляджу. Ну, апошняе, што я чытаў, гэта дарожная карта шоураннера. Гэта пра аўтараў розных серыялаў. Вельмі цікавая кніга. Ну, там, як робяцца серыялы, як гэта робіцца зору шоураннера. Шоураннер — гэта галоўны чалавек у серыяле. Ён адказвае за ўвесь контент, і гэта вельмі цікава там чытаць пра нейкіх гэтых цікавых пра цікавыя серыялы, пра цікавых аўтараў. Там шмат напісана пра культавыя серыялы, як іх здымалі і што там патрэбна рабіць, каб зняць паспяховы серыял, і я намагаюся калі-небудзь зняць паспяховы серыял, але не ведаю калі. Про нашу беларашу не писали там ничего? Про нашу беларашу ничего не писали там? Культовый проект. Тое, што я хацеў абмеркаваць. Вы ведаеце, што Дзіма Саўян залатога составу нашай беларашы. Ну, Дзіма такі зорны склад забраў. Дзіма столькі гадоў прарабатываў, прапрацоўваў гэта з псіхааналітыкам, каб гэтага пазбавіцца. З нуля, ну. А ты, Ягор, зноў напамінаеш яму гэтай судоўнай 54 гледача. Мы ўжо больш за 50 гледачоў нас зараз глядзяць. Наш КПА уже в 2 разы перавыполнили на сегодня. Так, мы насамрэч не гатаваліся да столь вялікага попыту. А у нас працуюць донаты? А проверьте, тут есть кнопка «Падтрымаць аўтара канала». Проверьте, ці працуе у вас донат. У мяне уже блікам 1000 злотых пришла. Ягор, а ты добр. Так, што яшчэ пытаюць? Чаму в тэрарыуме няма Анісімова? Ну, там яшчэ і Калінкіна няма, але па Калінкіну у вас пытанняў няма. Гэта шоу ваше? Гэта першае правіла тэрарыума, значит, што гэта за тэрарыум. Вось, Ягор, калі ты будзеш ведаць, што такое беларускі тэрарыум, магчыма, ты там з'явішся. Всё, я зразумеў. Так, Марго клікалі да сябе, яна добра жартуе. Так, мы спадзяемся, што, ну... Это ты зразумеў, чалавек такі. Паклікайце Марго, бо яна добра жартуе, бо вы, хлопцы, штосьці вас не атрымліваеце. Не, ну, ёсць у планах, але гэта нулявы у нас стрым, так сказаць, працоўны. Пілот. Таму вы самі бачылі, хто быў на пачатку, як усё у нас было арганізавана. Таму, калі у нас усё ўжо будзе, так сказаць, стане на рэльсы, то мы будзем клікаць гасцей, і вось вы таксама пішыце ў каментах, каго бы хацелі пабачыць, бо, як Ягор сказаў, мы шмат каго ведаем, але не факт, што яны пагадзяцца. Мы з нашага боку так апераджаем тэхналогіі, таму што мы пачалі рабіць першыя стрымы ў 2023 годзе, так? І вось мы плануем у 2035 прыйсці ў Twitch. І магчыма, Клабхаус залетім. Да, зробім пакой Клабхаус і будзем там абмяркоўваць. Ляжаць голымі там.
Гэта Можа вебкам. яшчэ пачнем Гэта тэктонікам займацца, не ведаю. О, хлопцы, а вы ведалі пра фабрыку стрымоў у Кітаі? Ну, ты мне распавядаў, но распавядзі ўсім. Гэта літаральна самае, ну, гэта літаральна чорнае зеркало, чорная люстэрка ў нашым жыцці. Карацей, стрымы у Кітаі працуюць так, як, ну, працуюць як Тиндер. Ты глядзіш, ну, на стрымера, і потым вы трахаецесь. Не, ну, у сэнсе там працуе так, што ты глядзіш гэта, ну, што там яна, ну, залежыць ад твоей геалакацыі. Ну, таму, ну, то бок, табе глядзяць, ну, табе таргетуюцца больш людзі, якія побач з табой. І вось я бачу у Кітаі багаты раён, дзе жывуць, ну, багатыя кітайцы, і там есть падземны пераход, дзе сядзіць 10-50 дзяўчын, у якіх тэлефоны, у якіх святло, і яны тыпу робяць стрымы, каб гэта таргетавалася на багатых там людзей, якія жывуць побач. І гэта літаральна чорная люстэрка. Вы паглядзіце, ну, нават кадры, гэта літаральна чорная люстэрка на 100%. Ну мы на верным Наша- шляху. Што яны атрымліваюць? То бок некія... Як гэта выглядае? Навошта яны гэта робяць? Типу OnlyFans гэта? Сань, трэба распавесці тебе, як працуюць стрымы. На стрымах гледачы данацяць грошы нейкі. Ну, я об этом і пытаў. Такое бывае. Спадзяюся, што нам сёння нейкія грошы даўпадуць. Але, ну, і ёсць такая тэндэнцыя, што гледачы, у якіх больш грошай, могуць данаціць больш. Вось. Вось, Ну, Саня, добра будзеш ты ведаць. Будзеш ведаць. добра. ты прав. Вось было б вельмі прыемна, каб кожны беларус, які нас глядзіць, стаў вельмі багатым. І гэта я вам жадаю усім. Так, вось пытаются в Минске стендап где-нибудь сейчас проходит. Это, напэўна, Ягор, ты ведаешь лепш. Ёсць стендап у Менску, там засталося некалькі стендап-клубаў, і вы можете об гэтым даведацца, пачытайце нейкі там контент, нейкія журналы аб Менску, і там, ну, стендап у Менску есть, і ён, типу, літаральна можна глядзець. Так, вось хлопец, які пытаўся ў нас, ці будуць разгоны на канале, і калі мы казалі, што мы яшчэ дужа павольна размаўляем па-беларуску, ён піша: уключым хуткасць 1.5 і вы будзеце хутка размаўляць. Ну, гэта, дарэчы, добры лайфхак, каб насамрэч усе нашы гэты, калі мы будзем жартаваць па-беларуску на разгонах праматваць на 1.5. Так, што нельга цітры зрабіць адразу па-беларуску, каб былі. Як вам фем стендап не у Вільні? распознают. Як вам фем стендап у Вільні? Я, дарэчы, не чуў пра гэтае, але мне хлопцы распавядалі, што бачылі. Так, хтосьці з вас бачыў, не? Я не бачыў. Гэта, Добра, што ён напэўна... ёсць. Гэта мне Мішелін і Андрусь Райн распавядалі. Яны казалі, што гэта трохі дзіўнае, бо, як я зразумеў па іх расказам, што дзяўчынкі там наогул не катаюць матэрыял, то бок мы... Адразу залатыя жарты. Так, мы, напрыклад, ну, і гэта самая, напэўна, самая частая справа, ну, самы шлях такі, які робяць усе комікі, там катаюць свае жарты на адкрытых мікрафонах, на праверках матэрыялу, і потым ужо распавядаюць, ну, жарты, якія не дапрацавалі закон гэтага на вечарынах. І вось Міша з Андрусём казалі мне, што дзяўчынкі, яны адразу выходзяць на сцэну з тымі жартамі, якія напісалі, і вось гэта як першы выступ з гэтымі жартамі адразу вось ужо на гледачоў за нейкія грошы. Ну, нам, напэўна, пакуль не хапае якойсь такой упэўненасці. Але, ну, яны казалі, што там прыходзяць да іх у Вільні, мне падаецца, яны робяць гэты фем-стендап, і што яны сабіраюць, яны маюць сваю аўдыторыю, сабіраюць там гледачоў, глядачак. Таму я не бачыў, я не магу адказаць. Магчыма, калі ў чат прыйдуць нашыя комікі Міхась ці Андрусь, яны нешта там яшчэ дапоўняць у каментах. Хлопцы, ёсць пытанне. Так. Дзе б вы хацелі выступіць на беларускай мове? Ну, хтосьці скажа, у Беларусі, гэта зразумела. Але, ну, тыпу, самая дзіўная кропка.
Я был в Новой Зеландии. О. И так годы 3 выступал бы там. Да, усю Океанію бы проехал, да, з На число самокате. на самокате. Ну, не ведаю. Ну, ды ўсюль можна было б выступаць, дзе ёсць беларусы. А зараз распавяду невялічкую гісторыю, калі мы у снежні ездзілі з Саўяном у тур, міні-турчык па Польшчы і Германіі. Мы там пасля кожнай прэзы нешта там бросалі ў сторыс, маўляў, там дзякуй, там, не ведаю, Берлін, там дзякуй Гамбург. І мае знаёмыя, калі там мы выкінулі гэты сторыс, яна мне піша: я зараз жыву ў Богаце у Колумбіі, прыязджайце да нас. Я пішу, што ну гэта вельмі добрая. Гэта лепшая ідэя, якую ты могла нам предложить. Гэта, да, я кажу, гэта добрая ідэя, але мы не ўпэўнены, што мы там кагосьці збярэм. І яна кажа, мы збярэм. Тут ёсць чаты, там, дзе ёсць рускамоўныя людзі, і, маўляў, прыязджайце, збярэм. І мы гуглім з Саўянов квіткі да Багаты, і яны каштуюць $1000 у дзве стараны. І мы такі, а колькі нам патрэбна разоў будзе выступіць у Багаце, каб толькі адбіць квіткі? Ну, тур по Колумбии зрабіць. Ну, тур по Колумбии, я говорю, ну, это может быть апошні тур такі. Да, там Columbia Pictures. потрапіш у нейкія разборкі наркокартэлі і ўсё, да пабачэння. Так, про Вольгу у Познані распавядзі, піша нам Нарышкін. Димон, мы распавядалі про Вольгу у Познані, што, ну, яна ёсць, і мы выступаем з ёй, і спадзяемся, што і будзем працягваць выступаць. Так, так, нешта тут было. Зараз, хлопцы. Якая ваша самая любимая страва? Вось такое пытанне. Чамусьці. У нас, дарэчы, у нас Саўян лепшы кулінар, не толькі пан стендапа, але мне падаецца, ён і спаборнічае наогул з іншымі беларусамі Польшы. Ён гатуе сам, і ён вельмі такі эстэт, гурман, як то кажуць. Таму, Дзіма, распавядзі ты, бо ў мяне будзе ўсё проста, там дранікі і крылышкі курыныя. Так, ну, ўсё залежыць ад настрою, так? Вось сёння захацелася хумусу. І у нас нейкая праблема со стрымом. А, Макс, у тебе вылезла обновите ПО, и гэта бачаць усе. Я подумаў, калі Макс сказаў пра што Саўян вельмі добра гатуе, Прабачце. яго улюбёная страва гэта разбітае жаночае сэрцы. Вось што. Гэта дэсерт. Хлопцы, ну абнавіць ПО трэба. І для гэтага трэба вашы данаты. Потому што... Так, я не ведаю, якая ў мяне мова стаіць. Чамусьці я... А, усё, добра, зараз. Опс. О, упал з кота телефон. Там бачна было, што Макс адразу ў майтках сядзіць просто. Тыпу. Макс. Макс. У Макса кама подзависла. Гэта такая... Так, я вам пока расскажу про стравы. Значит, сёння я... прыгатаваў ужо хумус. Гэта вельмі проста гатуецца. Трэба толькі купіць інгрэдыент. Вы чуеце мяне? Все так застылі, я такой как будто сам Не, собою. мы чуем, але я яшчэ гляджу, як там справы у Макса. О, прилетел першы донат у 5 евро. Вялікі дзякуй. Вялікі дзякуй. А там яшчэ такі донат, каб вы разумелі, там грушка, у якой БЧБшная стужка і кідае мікрафон. Гэта ўвогуле шыкоўна. Так, гэта гістарычная падзея, гэта першы ў гісторыі данат на стрымах пан стендапа. Дзім, той чалавек, хто гэта зрабіў, Дзякуй вам вялікі. Чалавек, які зрабіў, давай вот што так надо. Давайте так зробім. Давай ты, Дзіма, адаб'еш музыкай, а мы зробім, ведаеце, які гэтыя гурты робяць? Дзякуй, ну, типу, на фоне музыку, калі... Тут музыкі... Все будзе зараз, все будзе. Так, і Михаил Шевцов кинул 12 злотых. О, дякую. Купим горы ПО. Поглядите в чате, там такие цікавые стикеры. Понеслася, пишут люди. Ось Михаил Шевцов пытал, типа, ці зарабляете вы штосьці за імпрэзы катаеце по городах? Ну вот штосьці сёння зарабляем.
Гэта ўжо больш, чым Беластоку мы зарабілі. Зарабляем. Зарабляем, і за гэта вялікі дзякуй. Трэба сказаць нашым гледачам, якія прыходзяць на жывыя імпрэзы, якія падтрымліваюць на Ютубе нас. Супер дзякуй за конт. І там ёсць у нас спонсары нават на канале. Таму дзякуй вам вялікі, што падтрымліваеце. Упэўнены, што гэта толькі пачатак шляху, так, хлопцы? І далей будзе... 100%. Далей бэндзе больше. Нам написали, типу, зараз на богату заработаете. Слухайте, ну, жарты жартами, але і драк вось летаў у Аргентыну і некалькі разоў у Буэнос-Айресе, таму мы калі з Дімай побачылі, мы такія, дык Лацінская Амерыка не так далёка, як падаецца. Хлопцы, Лацінская Амерыка гэта вось непаханае поле беларускага стендапа, я вам кажу. Так, ты, Егор, чамусьці пытаў наконт места. Ты маеш месца, дзе хацеў бы цікава, дзе хацеў бы выступіць на беларускай мове? Ёсць гэтае месца, гэта Ірак. Ірак? Ты хочаш распавесці там сваю... Калі на стрыме ёсць хтосьці з суполкі беларусаў Іраку, напішыце ў асабістыя, у Інстаграм ці ў каментар пакінь. Ну, лепей у Інстаграме напішыце. О, дзякуй за донат 2 еўра, дзякуй вялікі. О, ну... Нясецца. Вось, і глядзіце, хлопцы. Ну, чаму я это распавядаю? Ну, як я ўпершыню аб гэтым падумаў? Першае, карацей, я летаў у Грузію, в Сакартвела выступаць. Там выступаў я і Антон Дзюбайло, гэта таксама беларускі комік, мой сябр. І ён жыў пэўны час у Сакартвела, і ён такі, ну, зробім 2 канцэрты у Батумі і ў Тбілісі. І першы быў у Батумі. Я прыляцеў там у Кутаісі. Поехал в Батуми, мы з ім выступили, и на наступного дня мы ехали, пробачьте, навушник выпал. Я не ведаю, навошта я ў навушниках, потому что у меня не атрымалася их подключить, и, ну, типу, яны просто вось так. Так, стылёва, Ягор. Так, я... Молодежь. Молодь. Вось. И мы утром... Антон набыў маршрутку, заказаў маршрутку да маршрутку. Настолькі падняліся на імпрэзе перад гэтым, што маршрутку набыў. Але калі вы былі ў Сакартвела, вы маглі зразумець, ну, што там маршруткі не тыя, у якіх там вы ездзілі, калі былі студэнтамі ў свае родныя гарады. Там маршрутка, гэта машына, у якой, ну, крыху больш месца. Типу, гэта легкавая, гэта ўсё яшчэ легкавая машына, і там ехаў я, Антон, кіроўца машыны, і ехалі ехал пары, хлопец з дзяўчынай, якія ехалі з Батумі на наш канцэрт у Тбілісі. Ого, ну гэта поспех. Ну, вось так нам пашанцавала, і там вельмі цікавая, там хлопец, з якім я хадзіў на вайсковую кафедру, там і дзяўчынка, якую я тоже здесь ведаў. І вось я яе пытаю, типу, ну, пра падарожжа, мы пачалі размаўляць падарожжа, і я кажу, ну, а яна кажа, я шмат падарожнічаю, там я айцішніца, у мяне шмат магчымасці падарожнічаць, і я такі, ну, а дзе табе больш спадабалася за ўсё? І яна кажа, ну, больш за ўсё у Ліване. І я кажу, ну, і яна працягвае, і там тыя месцы, у якія, ну, якія вы б ніколі не паехалі, типу, на адпачынак, я такая, у Ліване. Але яшчэ ў Палесціны было цікава, і я такі, гэта яшчэ што такое? Ну, бок яна такая, так, у Палесціны цікава, у Ліване цікава. Кажа, у Іраке была, у Іраке топ. Гэта накшталт, мае ўкусы вельмі спецыфічныя, ты наўрад поймеш. У Іраке топ, я думаю, вось бы было круто там выступіць на беларускай мове. Я нават Максу напісаў, бо ён шмат дзе падарожнічае выступае, я напісаў, Макс, а ёсць у тебе хто з Ірака, з арганізатараў? Пакуль няма. З арганізатарамі там робіць што-то другое. Так, што нам пішуць у чаце, хлопцы? Кардыгану Саўяна. Ой, хлопцы, там такія донаты паляцелі, вы бачылі. Дзякуй вялікі. 25 злотых кінула Александра Капіца. Ой, дзякуй вялікі. 5 еўра на Толі. Іванка Рабко кінуў 2 еўра. О, я памятаю, Іван. Так, нам напісалі, пачытайце Афганец Быкова. Маленькі аповед, але ў вас будуць і флешбекі даволі актуальна для сучаснасці. Пачытаем абавязкова, дзякуй. Магчыма, нават абмяркоўваем на пазакласным чытанні. Ну, не заўтра, бо заўтра мы маем якую кнігу абмяркоўваць, але на будучыню будзем мець на ўвазе. Запусцілі стрым і такія, хто тут? Гэта не Zoom? Так, гэта
Гэта жарты наконт нашай тэхнічнай падгатоўкі. Добра. Будзем выпраўляць. Пра гумарыстычнае сатырычнае раю Васючэнка прапаноў Кубліцкага ды Забалоцкага. Топ-іронія з беларускай шляхты і добрыя казкі. Дзякуй, таксама памецім сябе. Пра разгоны іншае галоўнае пачаць. Трасянка будзе ратаваць першы час. Ну так, мы вельмі дужую ставку робім на Дзіму Нарышкіна, які у нас адказвае пан стендапе за Трасянку. І спадзяемся, што ён будзе выцягваць нас сваёй трасяначкай, і на яго фоне мы будзем глядзецца як капец якімі філолагамі. Хлопцы, а вы ўсе ў Варшаве ці ў розных гарадах аселі? Мы зараз усе ў Варшаве, калі нічога не змянілася. У адной кватэры, у разных комнатах. Так, гэта наша фабрыка стырмоў. Фабрика стыров. Мы зараз усе ў Варшаве, у нас ёсць Паша Радзевіч, які жыве ў Беластоку. Ён не вельмі... Я кажу, што... Каламбуры на беларускай мове? Вау, я горды, ты ўжо падрыхтаваны да разгону. Ёсць Паша Радзевіч, які зараз жыве ў Беластоку і прыядноўваецца да нас там на якіхсьці мерапрыемствах. Але ўсе астатнія комікі жывуць і працуюць у Варшаве. Так, як наконт Ірланды? Ірландыя топ, клічце, абавязкова прыедзем. Тым больш, што Саўян, дарэчы, быў у Ірландыі. Як табе там падабалася? Трэба візу рабіць, так? Так, трэба рабіць візу. Там якісь там правілы, што яна ў Еўрасаюзе, але не ў Шэнген-зоне, і таму патрэбна рабіць візу. І там, дарэчы, я так прывык, што калі прыходзіш у якоісь там консульства, там много людзей, там якісь там страхавыя, там штось там прадаюць, там якісь там ажыятаж. Я прыходжу у консульства Ірландыі у Варшаве, і я так, мне там ахаронец кажа, што там якісь там 7-й поверх, я падымаюся, і там просто такая вот глуш, просто такая тишина, вообще ни одного человека, ни одного. И я так что-то гляжу по сторонам, думаю, а кто, где, и что там читаю, якісь там торговля з Ірландії, там щось, якийсь там буклет, і тут якийсь голос «Hello!» Я такой аж подпрыгнул, а там жанчына, яна з таким, знаешь, бронешклом стоїть, і вона там на этот інтерком натиснула кнопку, і яна там одна жанчына на ўсё гэта консульства. Яна щось полістала документы, щось там поглядела, пайшла, повернулася, і що там за 2 тыдні там приходите, там все будзе окей. Але сама Ірландія гэта просто супер, такая трохи такі сказочны такі там вайб, і ўсё гэта там піва, бары, там люди там тусят там 24/7, і Трэба тэрмінова ехаць. Ну, і там недалеко от Дубліна, там супер якісь там краявіды, якісь там поля, овечки, якісь там горы, там какие-то супер чил такие озера, там пабы, в яких там были там, знаете, там паб, и там списки гостей, и там были там, знаете, там Мик Джаггер, там якісь там Джордж Буш, президенты, там Том Круз, там какие-то супер такие люди, там такой паб, и он там не в Дублине, а трэба ехать. Наш там организатор концертов, ось у нас туди звозив на таку екскурсію. Ось. І там такі, всі такі, як-то барчики з історії. Тому я б туди ще поїхав би. А ти зауважив, ментально неяк адрознюються люди? Ніби, Ад беларусаў. Не, у сэнсе, гэта ж уже не Еўропа, але таксама яны, ну, яны якія? Весёлыя, панурыя, як яны выглядаюць у Ну, Гэта Санёк тып. Я калі быў там у аэропорту, дарэчы, там такі там аэропорт, такі с таким духом пива, тому что все там пьют пиво, видимо, все, кто улетает из Ирландии, все, кто прилетает, тому, ну, там як-то располагает. Ось. І я там бачив таку жанчину, яка йшла, їй там, може, там така бабуля годов за 80, і вона йде з бокалом пива і з сигаретою у руках, і вони такі всі такі кольця, якісь там, у них там завушниці, і я так гляжу на її і кажу їй, у вас очень хорошие як-то завушницы, так, сережки? Так. И она мне отказывает, я знаю. Мальчик мой. Ось гэта ўпэўненасць. Я подумала, что ты працаўнік аэропорта і такая, у які час заканчиваешь? Я толькі пачынаю.
Тому, Так. калі вы арганізатар з Ірландыі, Прапанова. пішыце ў директ план стендапа, і мы поедем у Ірландыю. А мне падабаецца, Не, што ў Ірландыя чаце хотела. ўжо ўжо людзі адказваюць замест нас. І хтосьці вось там, дзе было пытанне, яны ў Варшаве, хтосьці такі, так, яны ўсе ў Ваве. Гэта нехта з КГБ беларускага. О, дзякуй за донату 10 евро. Дзякуй, О. вялікі. Так, прабачце за такое пытанне, але ці зарабляеце вы штосьці з імпрэз, які катаеце па гарадах? Так, зарабляем, мы ўжо адказвалі, дзякуй вялікі, што прыходзіце на нашы Макс, імпрэзы. а ты, ну, типу, ты ведаеш, што гэта ўжо каментары вельмі старыя. Да, ну добра, ой, тут донаты, 10 евро. Гучыць, што гэта насамрэч Так, хлопцы. была Ірландыя. Што, Саня? А я прапаную называць чалавека, які зрабіў донат, каб было прыемна. Давай, добра, 10 евро ад Пупиту. Дзякуй вялікі. Ах, ты, Марлін Санёк, Монро, што ты я. за тып, а? Вось, што яшчэ хацеў... Слухай, а давайте абмяркуем. Вось людзі там пыталі пра гарады, і у нас ёсць пытанне, хто ёсць з Белага Стоку? Напішыце, чаму Там ў пісалі ўжо Беластоку людзі. пісалі, што... Не, Саня хоча пытанне задаць. Не, так, задасць. чаму у Беластоку заўсёды не так шмат людзей прыходзіць, бо гэта горад, дзе шмат вельмі беларусаў, і у нас нейкае здзіўленне, таму што там у ўсіх гарадах у нас амаль sold-out, а Беласток гэта горад, дзе шмат беларусаў. У вас там шмат движух нейкіх, ці што адбываецца ў Беламстоку? Так, Пока в нашей бухгалтерии у Белостока желтая картка. Тому мы працуем с першапрычынай гэтага і хотим зразумець, што там... Што стала прычынай гэтых паводзін гледачоў? О, Іван Карабко, 2 еўра. О, я ведаю, што за гэта за Іван. Гэта Іван з майго універа, з майго факультэту. Марына Гр, таксама 12 злотых. Дзякуй вялікі і вам. Дзякуй за падтрымку. Пыталі нас пра піва. Якое ваше улюблёнае, хлопцы? Аксамітнае, эліцкае, па-за канкурэнцыі? Ну, мне падабаецца... у цябе ёсць беларуская? Да, мне прывозілі цёшча з цесцем, калі яны прыязджалі да нас на каталіцкае Раздво. Яшчэ засталося крыху. Вау, мне таксама прывозілі цёшча з цесцем аліварыю, але калядная. Ведаеце, якое выпускаюць пад Раздво, пад Новы год. І вось яны прывезлі прям шмат бутэлек, і вось мне вельмі падабалася, бо яно такое не проста піва, але яшчэ нейкі смак такі, вось ведаеце, як... А? Смак радзімы. Ну, смак радзімы, так, таксама ён адчуваецца. Вось, а тут мне ў Польшчы падабаецца чамусьці... медова піва, неяк мне, магчыма, вось за гэтай маёй любві да яшчэ нейкага смаку, акрамя піва. Я тут у Польшы... У Беларусі было піва Алівара Залатое, бо гэта піва майго студэнцтва. Я зараз памятаю паўтарашку, я колькі на 5 рублёў, здаецца, там каштавала паўтарашку. Залатая... Дорага? Дорага за полторашку. Ну, зараз, мабыць, яна столько каштуе, але, ну, у твоё студэнцтва гэта дорага. А Саня доплачваў, каб бабкі былі у студэнцтве. Я памятаю, неяк у класе 10, мне падаецца, мы з сябрамі, з маімі аднакласнікамі хацелі купіць, у мяне ў магазине было разліўное піва, і у кожнага ж у кампаніі, вось у нас у класе быў хлапчук, які шмат весіў, якому прадавалі піва там з 12 лет, мне падаецца, з 12 гадоў. І вось ён заўсёды там купляў для нас гэтае піва, і, ну, праблем мы не ведалі. Ведаеце, хтосьці там кажа, ой, як там было купіць піва, не купіць піва до 18, у нас гэтых праблем не было. І мы пайшлі вось гэтым маім сябрам, з 2 сябрамі за півам, і бо мы школьнікі, сэканомленыя на абедах грошы, хацелі патраціць на піва. Там не ведаю, колькі мы, літр, магчыма, хацелі купіць. І у нас не хапала грошай на піва і тару, бо у нас не было сваёй тары для разліўнога піва.
и мы взяли пакет обычный, ведаете, ну, полиэтиленовый, и попросили налить нам у пакет, бо пакет нам не считали за тару, и заплатили только за литр пива, и потом у пакете зрабілі пару дзірачак і пілі гэтае піва на лаўке. Ну, вось... Ну, гэта рок-н-ролл, наваполацкі рок-н-ролл. Наваполацкі рок-н-ролл, наваполацкі, так сказать, шлях воина. Ой, я, хлопцы, ну, вельмі люблю шмат беларускага піва, ну, тыпу, не ўсё. Я вельмі люблю лідскае пшенічнае, лідскае аксамітнае. Вось гэта мой топ. Я любіў вельмі ў бар з сябрамі Літбір заходзіць і просто пшенічнае аксамітнае, пшенічнае аксамітнае. Ну, норм, ты выбраў свой шлях, і ты гэты, так. Кансерватар, ты не шукаў нешта, ты знайшоў... Не, я шмат паспрабаваў. Шмат? Я шмат просто паспрабаваў. Ну, просто мне падабаецца яшчэ Альварыя, белае золата. І чамусьці, ну, мне здаецца, гэта павязана з гадамі студэнцтва, што мне падабаецца яшчэ Альварыя дзесятка, але толькі з дзвюхі. Ну, тыпу, вось гэты вайб студэнцтва. У нас нават Калі была... бутэлька больш, чым ты гэтым студэнтам глушыш, і бутэлька стаіць на стале. А вы памятаеце піва, якое, як агнетушитель яно называлось, мне падаецца, якое там было 6 градусаў 8 ці 9, і... Не доктор Дизель? Не, гэта чырвоная такая была бутэлька. Магчыма, ты не нарадзіўся яшчэ, Ягор, бо гэта... Гэта мы з тваімі бацькамі пілі. Гэта з тваімі бацькамі так цябе і зачалі. Я сама памятаю. І вось гэтую бутэльку покупаеш, і там, ну, яно такое крэпкае, што ты выпіваў там, я не ведаю, ну, пол-літра і ўсё, і такі... Уже можно отъехать. На 3 дні можна отъехать. Так, дякую Вожику. Дякую, Вожик. Вожик, до речі, приходить на наші виступи у Гданську на усе. І мені подобалося, коли ми зараз стояли після імпрези у Гданську, коли їздили зараз з Андрусем і Райаном, з Райаном і Ліпаєм. І Вожик там со своєю компанією стояв і каже: ну що, хлопці, коли наступного разу у Гданськ? Ми кажемо: да не ведаємо, ну, треба матеріал підписати. Ну, кажемо, хтось із пан стендапа, інший склад приїде. Він каже: а нам усе равно, хто приїде, ми пойдемо, ми айтішники. Тому, так, айтішникам куди на угод. Так, а вы не думали над нейким мерчем, наприклад, майки? Ой, гэта мы не думали, откажем шчыра. Але подумаем, дякую, что вы за ваш интерес. Приедете в Словакию коли-небудь? Так, мне падаецца, приедем. Я выступал осенью у Братиславе, мне сподобалося. Вось, и мы думаем, что, ну, доберемся. У якім складе не ведаю, але думаю, что... Шмат, ну, словакам не падабаецца вось гэтыя жарты пра долар з Евротура? Я не ведаю. Магчыма, хтосьці са Словакіі, хто там давно жыве, адкажа. Я не ведаю, як самі у Словакіі адносяцца да гэтых жартаў. Ну, я прызнаюся шчыра, калі я прыехаў до Братиславы з Будапешту і выйшаў на вакзале, но я не мог не зрабіць здымак надписы Братиславы и написать, что у меня есть 25 центов, зараз буду королем этого города. Але гэта хороший маркетинг з Голливуду, потому что, ну, всім цікаво, що там як на самой справе все адбываецца. Такі окей, Братислава, за $1 там можно купить город. Приезжайте, там, ну-ка, то десятка и все. А они уже приехали и все. Ну да, застанется. А вось мне подобаецца, хтосьці написал огнетушитель, я таким в общаге торговал. Вау, ничего себе карьера. Ну, у нас в общаге был такой чат, такая сетка внутренняя такая, и там такие рассылки и шли, там кто-то там завез там Оливарию в такую-то комнату, там принтер распечатки, там постоянно шли эти вот рассылки, и там просто была такая внутренняя империя такая. Там, коли был бы якийсь там зомбоапокаліпсис, там в общаге все было. Там было пиво, якісь там кириешки, якісь распечатки, и постоянно кто-то приторговал чем-то. Коли вы разумеете, про что я, але я не рекламую ничего. Тому, але, коли у вас є пропанова для рекламного контракту, напишите нам особисто.
Так, а я успомніў, як я зарабляў у школе адзін момант. Мне падаецца, гэта быў 8 клас, ці можа нават 7. І мы з маім сябрам вырашылі, што будзем зарабляць на стаўках, але не самім ставіць, а мы рабілі так. Мы хадзілі, у нас быў спорткомплекс «Хімік», хакейны спорткомплекс, і там была букмекерская кантора. І мы хадзілі туды, перапісвалі гульні, там футбольныя ці хакейныя, я ўжо не памятаю, і каэфіцыенты. І мы якось сярод вось школьнікаў нашых, там сярод аднакласнікаў і там паралелі, мы казалі, што вы можаце зрабіць, ну, паколькі ў канторах для непаўналетніх нельга было рабіць гэтыя стаўкі, мы казалі, вы можаце праз нас зрабіць, а мы будзем вам плаціць грошы. Я не ведаю, чым што за бізнес-план быў, але я памятаю, што, ну, неякі даже пачалі рабіць хтосьці і не ўгадвалі, таму мы неяк нават штосьці зарабілі. Але потым, я памятаю, хтосьці паставіў на Люксембург перамогу, там з каэфіцыентам 17, 21, нешта такое. І Люксембург перамог, і ўсё, што мы зарабілі, і яшчэ зверху сваі, мы аддалі гэтаму пераможцы, такі, ну добра, бізнес не папёр. Бізнес-мадэль не працуе. Да, ну неяк гэта было вельмі з нашай стараны рызыкоўна. Але, ну, гэта, як мы кажам, мы не потратили деньги, а инвестировали их в свое образование. Так, а что такое, ось тут пытаюць, не разумею, чаму няма абмеркавання такого знакамітого напою, як крыжачок. Вось гэта я не памятаю. Вы ведаеце, што Крыжачок? крыжачок? Ну так, гэта ж чернила. Все, чарніл. Ёсць новы тренд, я не ведаю, ці памятаеце, засталі вы такое ў Беларусі. Там есть тренд, што прадаецца чарніла, але ў такіх скрынях ад йогурта. Ну, просто, як йогурт. Да. Ты его открываешь. На кассе. Так, я бачыў, калі нейкія мужички на кассе, оп, выпілі і пайшоў да жонкі і казаць, маўляў. Яно вельмі добра працуе сярод моладзі. Я без бутэлькі, ну, магчыма. Так. Я працаваў у аптэцы, і да мяне прыходзілі людзі, шмат людзей, і прыходзілі людзі, якія, ну, выглядаюць тыпу нармалёва, там не нейкія выпівохі. І я, дарэчы, пытаў, а чаму вы купляеце баярышнік, навошта? Яны казалі заўсёды, тыпу, што па-іншаму крое. І када мне прыходзіў мужик, такі у гаўштукі, у такім касцюме, такім прыгожым, прыходзіў, купляў 3 баяры заўсёды, і он змешваў з водкай і казаў, што лепшым каньяк, і заўсёды вушыў. І мне на раёне пазнавалі заўсёды алкашы, таму што, ну, тыпу, я адзін хлопец быў, і калі я кудысьці ішоў у метро, мне крычалі: «Саня, баяра ёсць!» Баяра для баярина. Вось, і хтось напісаў, што Михаил Шаўцоў напісаў: «Мне моя жонка не верила, што раней можна было купляць піва ў поліэтыленавай торбе ці ў слойкі». Ну вось, магчыма было, таму мы так і рабілі. Я ў 20-м годзе купляў піва ў банке. У слойку, тыпу 3-літровым. Вау. Нічога. Ну гэта ўжо была, ведаеце, но гэта ўжо было не трушна, гэта была такая тыпу акцыя, памятаеце, як было ў 90-х. Як было цудоўна, калі можна было пакупаць у банкі півас. Ну, яно выглядае вельмі цудоўна. Саня, вось табе пытанне ад Аркадія Самарова. А на выступах у Польшчы цяпер вы распавядаеце новы матэрыял ці перакладаеце стары на беларускую мову? Чаму да мяне? Ну, а чаму не? Ты не адказваў на пытанні, якія з чату задавалі. Ну, тыпу, в асноўным новае, то, што тут напісалі. Таму што, звычайна, я калі прыехаў, у мне з'явілася шмат новага матэрыялу на пачатку, таму што ты калі прыязджаеш, у цябе знаходзіцца шмат якіх тэм, шмат таго, што адгукаецца ў цябе. А потым, калі ты прыстасоўваешся, то ўжо становіцца цяжэй. А на пачатку было пра язык, там шмат жартаў такіх тыпу, як у цябе былі D2, D3. Пра мову, да. Вечар у бруце і зімовая найлепшая. Вечар у бруге, так, вечар у бруге, гэта вельмі. Гэта лідская вечар у бруге? Лідская, па-моему. Так, гэта іх... Ну вось так, мне таксама падабало. Владислав Лютарэвіч, дзякуй вялікі вам. З Владиславом навучаўся ў школе, мне здаецца. Я не могу пабачыць аккаунт, але, здаецца, я пазнаў Владислава. Дзякуй за 20 злотых.
Так. Ведаю Владислава, мы з ім навучаліся ў школе. Ён Ага. са старшакоў. І вось Чынгіз палітаю нам піша: вітаю хлопца, вітаем і мы, дзякуй вялікі за беларускамоўны стендап. Жак, як і не хапала, усе вашы паглядзеў амаль што за дзень. Ну дзякуй. Вось, дарэчы, Але патрэбна вы было расцянуць. Не все конфеты адразу, як на Новый год, знаешь, там Дед Мороз принес, и там Зараз самые будзе лепшие. перадазіроўка контентам. Не, ну вось, дарэчы, калі ўжо закранули гэта пытанне, можам распавесці, што зараз мы здымалі у лютым. Так, гэта ў лютым было. Мы стендап знімалі беларускамоўны і ўжо пачалі яго заліваць. Ян Ліпай, калі хто не бачыў, глядзіце на нашым канале. І вось у гэты аўторак будзе маналог Андруся Райана. Там, мне падаецца, Андруй сказаў, што у яго нават 20 хвілін выйшла. Таму, Чынгіз, вось 20 хвілін кайфа. Я спадзяюся, вас чакаюць у аўторак. Таму подписывайтесь. Для сольника 20 хвилин кайфа. Таму подписывайтесь, хто яшчэ не подписан, на наш канал Пан Стендап, дзе мы будзем выкладваць не толькі стендап, але і розныя іншыя фарматы. Усё будзе. Так, спадарства, як ставіцеся да ролевых гульняў? Не да тых, дзе секс, а да тых, дзе кубікі. Дзе кубікі, настолкі. Я так... Але таксама туды можна і секс прыплесці. Не- Ягор, пры жаданні можна куды наўгод секс прыплесці. Мне Даже здаецца, пейнтбол. калі запытаць гэта пытанне, Макс на 100% скажа, што я чэмпіён света ў манаполіі, таму што Макс чэмпіён света ва ўсіх гульнях: шахматы, хакей, футбол, плыванне. Што ты не робіш, Макс? Ты плаваеш? Не, ну одна справа рабіць, Саня, другое чэмпіён свету, ты так сказаў. Не, ну мне падабаюцца актыўныя нейкія віды спорту, і з дзяцінства неяк падабалася, таму я не ведаю. Ну вот так сталася, што мне падабаецца там хакей той же. Ну у Новаполацку, дарэчы, у Новаполацка, адкуль я родам, ну там не так шмат было чым займацца. Ну то есть вось там быў выбор, ці там хакей, ці, я не ведаю, там хадзіць, біцца з раён на раён. Ну, Ты з тых тыпоў, якія ўвесь спорт выбіраюць. Таму ты не абіраў, ты такі, усё. да, якім відам спорту ты хочаш займацца? Да. Так, вось. Ну, я не ведаю, я ў настолкі асабліва, насамрэч, Сань, не вельмі гуляю. Ну, я, калі кампанія там нейкая трапляецца, якія там гуляюць у манаполію, ці, я не ведаю, у нешта яшчэ, то я гуляю, але я гуляю вось у гэтай папсовай гульні. Эліас, Мафія, Шпіён, не тое, што там я ведаю дзесьці там, як там, свіна... Подземелья и драконы. Ну, вось это, да. Это шедевр, хлопцы. Dungeons and Dragons, которые в это, Stranger Things, вот это вот... Так. Гэта, вельмі... Гэта гульня просто поклала основу для столькіх фэнтазі, для такого фэнтазі-контенту. Dungeons and Dragons вельмі крутая гульня. Але там, каб вы разумелі, там трэба адукацыю атрымліваць, каб ведаць правілы. Потому что там, я бачу книги с правилами Dungeons and Dragons, там есть две книги. Первая — это книга гульца, и книга гульца 400 листов. 400. Я не гулец. Ну, вось, да, я про гэта і кажу, што вось чаму я не гуляю ў гэтыя настолкі, бо я, збіраюся з кампаніяй, мне кажуць, давай згуляем у настолку, вельмі цікавая, давай мы зараз патлумачым правілы. І пачынаюць тлумачыць правілы, і я там на хвіліне 17 такі: давайте ў дурака. Усё понятно неяк. Шасцёрка, сямёрка б'е шасцёрку, васьмёрка б'е сямёрку. Козыр б'е любую карту. А вось гэтыя правілы, дзе там, гэты ходзіць так, але калі я на яго вось гэтае закляцце і праклён павесіць, то ён ідзе на 2 шагі назад, і ты такі: добра, давайте Уна, вот Уна я вывучыў. А книга, где ты, книга ведучага, каб весці гульню, яна на 1000 листов. Не, гэта... Давайте нешта другое. Сколькі зарабляю ведучы Dungeons and Dragons, мне цікава. Адкуль ён энтузіазм бярэ, так, чтобы там, я так, почитаю 1000 листов, так... Не, ён для сабе, бо
знайдзіце сабе працу, не, знайдзіце сабе хобі по душе, і вам ніколі ў жыцці не давядзецца працаваць. Ну, ён знайшоў хобі по душе. Так, Иван Коробко, які нас задонатил, пытає ад навіны, как часто будут выходить. Ну, Ваня, мы поглядим, мы не робим ніяких далеко шагаючых планов. Вось. Зараз у аўторак Андрусь Райан. Вось что на 100% можно сцвярджаць. А что там далей, мы и сами не ведаем. Живем одним домом. Паша Залуцкий до нас приєднався. Лучше всех материально живет Коновал. У него самое большое количество вещей на фоне. О, Паша, дякую великий, ты не поспел. Паша, а ты бачыў гэты мікрафон? Ну, типу. У мяне, мабыць, на фоне рэчы нема, але, ну, паглядзі на гэты подсветка змяняецца. Вы бачыце, змяняецца подсветка. И поглядите, якая цепуха у Саўяна. Ну, про что вы кажете? Это чистое золото? Гішпанское? Ашмянское. А я думал, хішпанское. Так, добра. Нехто яшчэ там штосьці пытаў. Зараз я хотел прочитать, але у Наполску, калі у бацькоў быў хлопец, то ў 6 гадоў я надзеў хакей, будзе як браты Касціцыны. Ну вось, гэта вельмі блізка да праўды. До речі, брати Костіцини 85-го і 87-го года народження, я 88-го, і тому з молодшим Сергієм Костіцином я шмат і тренувався, і гуляв, бо ён, конечно, ён гуляв у свої, там, ну, ён 87-го года, ён гуляв і за 86-й, і за свой 87-й, ну, гэта быў талант, які быў бачны яшчэ ў дзяцінстве, ну, і я, ну, блин, не сумніваўся. Я люблю спорт, тому что там усе спартоўцы, ну, там разумела ўжо з дзяцінства, ці будзе чалавек паспяховым, ці не. Не, і ну так чаму? Ёсць былі, напрыклад, прыклады. Ён год просто хуйнёй нейкай займаўся, а зараз вось ён чэмпіён свету. Не, ну такіх кардынальных прыкладаў, магчыма, не было, але, ну, вось, напрыклад, у нас быў у камандзе Нікіта Камароў, які там не хапаў зорак з небу, я не ведаю, але потым ён стаў там добрым гульцом і гуляў у зборнай Беларусі. Я, магчыма, для кагосьці гэта не паказальнік, але ён гуляў за зборную, і ён станавіўся чэмпіёнам КХЛ. Ну, таму, ну, напэўна, няма такога, што там той, напэўна, ёсць нейкі, які з дзяцінства ты скажаш, ён таленавіты і хтосьці будзе, а ён нікога з яго не будзе. Але ёсць сярэднячкі, як, ну, мне падаецца, магчыма, хтосьці мог падумаць у дзяцінстве, але потым там закон працы, ну, все одно, ну, так. Які б ты талантам не быў, все равно ты павінен працаваць і, ну, рабіць нейкія крокі наперад. Так, не прагназуем далей за аўторак. Іван Коробко, гэта Ванечка, ты кажаш, як гэта, як Боженька сказаў. Максим, ты гаворыш, што... Зараз прачытаю. Максим, ты гаворыш, што ў НП нічога рабіць не было. А як жа флешка? Калі помніш пра такое злачнае месца. Флешка. Ну, мне падаецца, гэта... Гэта не, гэта клуб, калі нічога... А, не, флешка гэта, напэўна, камп'ютарны клуб, дзе гулялі... О, Александра Капіца, 25 злотых, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Флешка, мне падаецца, калі я нічога не блытаю, гэта камп'ютарны клуб Новополоцку, так, дзе там былі, ну, як і ва ўсіх нас у 90-х. Нармалёвак здонатила, дзякуй вялікі за 50 злотых. Слухайте, а у ўсіх былі вось гэты клубы ў дзяцінстве, вось ты казаў пра флешку, у нас быў навігатар, здаецца, такі клуб, і былі такія начная называлася, ці не, былі у вас? Так, так, зразумела, былі. Калі ты бераш колы, там, не ведаю, шмат нечага там печыва, прыходзіш. У нас быў хлопец, мой сосед, які краў даляры, а потым мы ўсім двором шлі на начную. У кого? У бацькоў краў даляры? У бацькоў краў даляры, а потым мы ўсім двором шлі на начную. Не рабіце так, дисклеймер, не рабіце так. Нават калі намагаецеся нам дадонаціць. А у вас таксама было, калі вы хадзілі ў начную, што спачатку там, ну, вы збіраецесь з пэўнай мэты, там, напрыклад, пагуляць у Counter-Strike, гуляйце ў Counter-Strike, ну, колькі вы там прагуляеце? Ну, 2-3 часы, я не ведаю. Потым ужо задаўбіваецеся ўсе,
пераходзіць кожны на сваю гульню, там я не ведаю, хто ў Need for Speed, хто там яшчэ ў вас што, а потым калі ўжо пад раніцу, калі ўжо ўсё астачарцела, і ты нават не мог уявіць сабе, што табе задаўбе камп'ютар, як можа задаўбаць гуляць у камп'ютар, але гэты момант наступаў пад раніцу, і ты ўжо там такой там сапёра гуляў, я не ведаю, бо ўжо так гэта стачарцеў камп'ютар, але час уплочаны. Я в апошні раз быў у такім клубе 2 гады таму. О, Нават менш распавядзі. за 2 гады таму. Распавядзі, як гэта было. Яны сур'ёзна пракачаліся, яны выглядаюць вельмі стылёва, там усё неонавае такое, усё такое прыгожае. Ну, яны ўжо не выглядаюць, тыпу, вось як гэта душнае месца з сисадмінам. Так, а мне маці распавяла, у меня есть молодшая сестра, и так само есть клуб компьютерный, куда ходит моя сестра, и она сказала, что у іх ёсць дзень, калі ты можаш час гуляць бескаштоўна, калі ў цябе ёсць 9 ў дзённіку. Уяўляеце, як яны матывуюць, тыпу? Матывацыя. Норм. Там, да рэчы, была праверка матэрыялу, і там быў глядач, яму было 18 гадоў, і ён працуе ў Варшаве в камп'ютарным клубе. І я такой, типа, для прикола спытаю, там, што там в кантру шпіліце, он адказвае, што 5000 гадзін ён нагуляў у кантру. То есть кантра яшчэ... Яму яшчэ плацяць грошы. Вы разумееце? Ну. Не кепска, не кепска. 18 гадоў, а кантра жывее всіх жывых. А ведаеце... Ну? Хто быў якім тыпом? Хто сядзеў гуляў, а ці хто сядзеў на адным стульчыку, а побач і глядзеў, які гуляе ў Counter-Strike, калі звальняецца час? Я на каленях сядзеў. Не, я гуляў, і я памятаю, нават у мяне быў нікнейм Таракан. Я не ведаю, чаму я ўзяў, але ён, вельмі, там, согласная, гласная, таму вельмі чытаецца і па лацінкі, і я па лацінкі. Ты па лацінкай, так. Так, я быў Таракан, і, магчыма, таму, што заўсёды выжываю, нават падчас ядернага выбуху. Так, Міла Гучна пытае, я чаму пытаў пра ролевыя гульні, калі вам прапануюць зрабіць штосьці кшталту расійскіх чыкін-кары толькі па-беларуску? Гэта інвестор прыйшоў до нас. Не ведаю. Я б удзельнічаў такой штукі, хлопцы, я б удзельнічаў. Ягор, ты удзельнічаеш ва ўсім, што нікому не прапануюць, калі вы плаціце грошы, Ягор кажа так. Колькі у табе зараз прац, Ягор? 6, 7, колькі ўжо? Не, ўжо, 5. Ужо 5, вы разумееце? Ты ведаеш? Да шучу, жартую. А вы заўважылі, як у Ягора свеціцца над галавой лямпа, нібы німб? Мне написали, что трэба головой ее закрыть, и я только так могу. Не, вы разумеете, что у Ягора ўжо 5, то есть было больш, і Ягораду кажуць, завтра ідзем грузіць асліны навоз. Хто ў тэме, Ягор? Я. Ягор не цураецца ніякай справы. Не, у меня ж, типу, 2 асноўныя працы, а іншая, яно так, калі-небудзь прилетае. Разумеем. А што, дарэчы, у цябе з працай? Усё нармалёва? Не будзем аб гэтым. У прямым эфире. Так, хлопцы, ведаеце, што я яшчэ хацеў сёння абмеркаваць? Маленькае пытанне. Значыць, у жыцці Маліны апублікавалі апытанку пару дзён таму. Хтосьці бачыў з вас? Магчыма, хтосьці з падпісоты бачыў, хто падпісаны таксама на жыццё Маліна. І там было пытанне, ці сочыце вы за беларускім гумарам? І варыянт адказаў. Так, глядзім, ці ходзім на выступы беларускіх комікаў. 29% прагаласавалі. Інтэрв'ю з гумарыстам на Маліне ідзе ў залік? З жартам. 35% прагаласавалі. Потым трэці варыянт быў, беларускі гумар існуе? За гэты варыянт прагаласавалі 18%. Потым чацвёрты варыянт, не цікаўлюся такім, 18%. То бок 18% такі, я душны зануда. І свой варыянт 3%. І мяне так павесяліў, што твой варыянт і 3%, у гэтай сувязі гэта Лукашенко, магчыма, такі, я і есть гумар.
і прагаласаваў за гэты свой варыянт. Але там яшчэ аддзельны асабісты від задавальнення, гэта каментары, які там пішуць. Я не ведаю, што там Мікіта за публіку ў сабе сабраў у пабліку, але там каментары, ну, такія душныя. Там каментары, а якое дачыненне стендап мае да гумару. Потым каментар, пасля якога я падумаў, а што ты робіш навогул, ну, на канале «Жыццё Маліна», там нешта добрае інтэрв'ю Мікіты глядзіш з нейкімі там людзьмі адукаванымі. Значыць, каментар быў такі: не на комікаў, а на гомікаў. Это Крыжановский написал. І вось, ну, тут нас хлопцы улічылі, вывели нас на чистую воду, так сказать. Хтосьці написал: псевдоюмористы воруют российские и советские шутки. Опа! Саня, признавайся, які советский жарт ты... Мне недавно так само на узале предъявили за монолог Коклюшкина. А мне предъявили за «С Новым годом пошел нафиг». Когда я у чулке вышел на голову, мне сказали, что это было. Я думал, что это я придумал. А я у Клары Новиковой украл кардиган и цепи. И она зараз у души, так что... А в Советском Союзе инвалидов не было на сцене, тому я ничего не крал. Но зато в Советском Союзе были люди, які грали клизмами. Вы бачили гэты нумар? Ну, это та, ну... Гэта нумар, гэта вельмі смешная гісторыя. У аншлаге быў чувак, які потым быў рэжысёрам 6 кадраў, і ён у аншлаге паказваў нумар, у яго по ўсяму тулаву былі клізмы, і ён неяк там, ну, у лакцях згібаў рукі, у каленях ногі, і гэтыя клізмы здавалі пэўныя гукі, і ён нешта там, ну, граў, ну, нейкую простую мелодію, але гэта была насамрэч мелодыя. І потым ён пайшоў ужо ў рэжысуру, падумаў, магчыма, што пасля гульні на клізмах, ну, які наступны кар'ерны... Пашоў у рэжысуру і зрабіў паўнаметровы фільм, дзе чалавек стаіць з гэтымі грушамі і робіць нейкія гукі. Амаль так, Сань, ты жартуеш? А амаль так, бо ён пашоў у рэжысуру, быў рэжысёрам скетчаў 6 кадраў. Я так думаю, што там нейкія сувязі надбыў. І ёсць у Амерыцы такі серыял Рэймонд, як, Дзіма, падкажы мне, усе любяць Рэймонда, да? А, ну так. Усе любяць Рэймонда. І гэта быў серыял, які разрываў рэйтынгі, і шмат сезонаў было. І у Расіі вырашылі адаптаваць «Усе любяць Рэймонда», бо вельмі, ну, пасля таго, як, ну, побачылі, што там... Моя прекрасная няня там, што там была. Да, і «Усе любяць Рэймонда». І гэты чувак, шоуранер гэтых серыялаў, прыляцеў з США, знаёміцца з гэтым рэжысёрам, і той кажа: а я, дарэчы, на клізмах гуляю. І у амерыканца ўзрываецца башка, і ён наогул не разумее, што, магчыма, яму там перавялі неяк не так. А той рэжысёр: не, я гуляю на клізмах, і паказвае яму гэты нумар, свой коронку, відама, дзе ён такі што-то там... І гэты чувак просто бум. У абарону гэтага чувака такія артысты арыгінальнага жанру, гэта вельмі цяжка прыдумаць наступны нумар, так? Ну, мы пішам жарт, у нас есть якаясь там, не знаю, там повестка, там щось там, якийсь там опыт, так? А вось ты артист арыгінальнага жанру, так? У тебе ёсць хітовы номер з клізамі, што дальше? Як яго перабіць? І гэта такія, знаете, гэта як боженька пацалаваў цябе і даў ідэю зрабіць что-то там на клізмах, і ты просто шарашыш там 10-15 гадоў з аднім номерам. І там, мне здаецца, гэта такие, знаете, конфликт драматычны внутри. Что адбываецца ў сярэдзіне ў гэтага чувака, які такі прыдумаў хіт і ўсё. Ну. Я юморыст. Я уявіў карпаратыў, дзе нейкі Тымаці, там, не ведаю, там, які комік і чалавек, які гуляе на клізмах. Мне падаецца, пра тое, што ты казаў, Саўян, пра тое, што, ну, што рабіць далей, мне падаецца, што, магчыма, калісьці была гісторыя, калі да доктара-псіхатэрапеўта прыйшоў чалавек і кажа: доктар, у мяне дэпрэсія, мяне нічога ўжо не весяліць, нічога не радуе ў гэтым жыцці, што мне рабіць? І доктар кажа: малады чалавек, схадзіце на выступ аншлагу, бо там ёсць чалавек, які грае на клізмах,
ён вельмі смешны. Калі хтосьці бачыць гэтага чалавека, як ён гуляе на клізмах, усмешка з'яўляецца на твары аўтаматычна. І гэты чалавек кажа: добра, доктар, але што, калі гэты чалавек, які грае на клізмах, гэта я. І ён кажа: ідзіце, знімайце адаптацыю амерыканскую Гэты чалавек сіткому. быў Альберт Эйнштейн. Так, а што ўжо, хлопцы, мы ўжо амаль 1,5 гадзіны ў эфіры, таму, Ну, магчыма, давайце для першага разу ўжо Ну, так. і будзем закругляцца. В Дзякуй. пустыне. Дзякуй вялікі ўсім, хто быў сёння з намі. Будзем рабіць, пабачылі, што ёсць цікавасць у вас і ў нас. Мне падаецца, што тут мы знайшлі адзін аднаго. Вось, таму будзем рабіць стрымы. Нічога не абяцаем, як мы пісалі, як мы казалі, далей аўторка не планіруем, таму прыходзьце ў аўторак на пан стендап глядзець маналог Андруся Райана. Анансуем некалькі мерапрыемстваў, якія чакаюць нас у сакавіку. Гэта вось заўтра, хто хоча, прыходзьце ў Варшаве ў Боха Клаб 22 на пазакласнае чытанне. Будзем абмяркоўваць кнігу Янкі Маўра «Палескі Робінзоны», раскроем карты, бо мы вырашылі з якогось простенькага падлеткавага твору пачаць, бо не адразу ж абмяркоўваць «Каласы пад сярпом тваім» і «Людзей на балоце». Трэба як з цыгарэткі, потым ужо на гераін. Таму асуждаем, калі што. Осуждаем. Таму будзем абмяркоўваць «Палескіх Робінзонаў». Вельмі простенькая кніжачка, але цікавая для падлеткаў, тое, што нам зараз патрэбна. Калі вы глядзіце нас у Вільні, прыходзьце 17 сакавіка. Ягор Анісімаў, Дзіма Саўян, Дзіма Нарышкін. Стендап і музычная імправізацыя, упэўнены, будзе вельмі добра. Вось, ну і прыходзьце 28 сакавіка на здымкі для Ютубу. Калі вось вы пішаце, што глядзіце стендапы на нашым канале, то дайце нам магчымасць гэтыя стендапы знімаць пры жывым гледачэ. Таму, калі вы ў Варшаве, абавязкова прыходзьце 28 сакавіка у камедыёвы на здымкі. Будзе аж 7 стендап-комікаў, 7 стендап-маналогаў мы запішам у гэты вечар. Таму Можа быць контента... нумар з клізмамі. Магчыма, хтосьці наткнецца. для вас. Магчыма, Саня Калінкін заўтра падыдзе да нас, альбо напіша ў чат: хлопцы, мы ўсё рабілі не так. Вось што зараз модна. Вось. Ну і сачыце за нашымі афішамі на Linktree пан стендап, альбо ў іншых соцсетках, на Фейсбуке, Інстаграме, у кам'юніці. Скоро завезем. OnlyFans, таксама не забываем. OnlyFans чакаем. Дзякуй усім, хто быў сёння з намі. Спадзяемся, вам понравіўся гэты час, які правядзілі мы разам з вами. Дзякуй вялікі за донаты, усім, хто задонаціў. Вы лепшыя людзі на гэтым свеце. Дзякуй, што падтрымліваеце. Дзякуй. З вами сёння былі Саня Калінкін. Дзякуй, вітаю і да павучэння. Ягор Анісімаў з Вялікі дзякуй. крутым мікрафонам. Вось, Дзіма Саўян. Оревуар. І мяне ключ Максим Коновал. Абяцаю, што наступнага разу тэхнічныя праблемы будзем вырашаць раней, чым да пачатку стрыма. Зараз цікава, як ты стрым скончыш. Гэта добрае пытанне. Зараз будзе цяжка. Так, усё, выходзьце ўсе і пакіньце мяне аднаго, каб я мог не хвалявацца, рукі не трасліся, каб я просто закончыў. Не глядзіце стрым, калі ласка. Скончыў гэты стрым, да, і вы б тут не бачылі, што ў мяне там за перапіскі адкрыты і так далее. Все, дзякуй вялікі, хто быў з намі. До новых сустрэч. Пока-пока. Дзякуй. Пока. Так. Зачиняю. Отключу.